Прывітанне спадарства. Я бачу, што мы ўжо ў прамым эфіры. Вітаю вас з сядзібы радыё Свабода ў Празе. Мяне зовут Дмітрий Гурневич, са мной мой калега Юрый Дракахруст. Сёння мы хочам пагаварыць пра хіт апошніх 2 дзён Вяйшноры, якая стала папулярнай. Это прыдуманая краіна ў байнеце. Ці сапраўды вось это некая пагроза, ці это толькі сцёб? Ці трэба сур'ёзна ставіцца, чаму вось увогуле вучэнні Захад 2017 выклікае такі ажыятаж у беларускім інтэрнэце, ці можна ўвогуле смяяцца з тэрытарыяльнай цэласнасці краіны і таксама ці было б да смеху, калі б Вяйшнорыя была, напрыклад, дзесьці каля самай Расіі Магілёўскай вобласці або паблізу украінскай вобласці, каля Чарнігаўскай вобласці. Вось пра гэта мы сёння пагаворым з Юрыем. Мая думка звычайная, простая, такая, як людзі ў інтэрнэце у большасці паказваюць яе, што гэта звычайны жарт, канешне. Людзі ўчапіліся за пэўнае слова, за тое, на чым яны маглі б збудаваць, прынамсі, за гэтыя 2 дні некую тэму, дыскутаваць, пачаўся гэты хайп. У прынцыпе, я ў хайпах нічога кепска не бачу, лічу, што калі людзі паміж сабой спрачаюцца, часам нават сварацца, гэта карысна, напрыклад, для супольнасці, у гэтым выпадку для нацыі, каб пра нейкія справы спрачацца гаварыць. Там сапраўды некаторыя нават каментары, я бачу, былі вельмі сэнсоўныя, але я не прывязваў бы некай вялікай вагі да гэтай Вяйшноры ці дыскусіі, што гэта сапраўды можа быць у будучыні, напрыклад, вось кавалак, які хтосьці захоча адрываць натуральна ў гэтым кантэксце, гэта Расія. Людзі смяюцца, мне асабліва не смешна, я там нічога не пісаў на гэтую тэму, але многім смешна і, калі ім падабаецца, калі ласка. А мне не смешна. І я ўсё ж такі лічу, што гэта рэч небяспечная. Тым больш, што калі браць, як ішла дыскусія, то там такое як бы падморгванне. Гаворыцца, што гэта ж рэгіён, дзе свой час Пазняк, калі не перамог, то больш за ўсё набраў. А гэта ж каталіцкі рэгіён. А гэта сапраўдная Беларусь, гэта аўтэнтычная Беларусь, некаторыя гавораць. І з гэтага ўжо робяцца розныя, так бы мовіць, з часам такія гумарныя, прикольныя высновы. Але, як вы, Зміцер, паставілі пытанне, так бы мовіць, ці варта сцебацца, ці варта смяяцца над тэрытарыяльнай цэласнасцю краіны, мне здаецца, што не. Мне здаецца, што ведаеце, як той казаў, мапы збываюцца, вершы збываюцца. Такія тэорыі. Я ў дадзеным выпадку не кажу пра тое, што, ведаеце, хтосьці усталюе гэтую Вяйшнорыю. Зразумееце, не кожнае параўнанне сіметрычнае. Нават калі мы бачым сітуацыю з Крымам, ці раней бачылі з Абхазіяй, любое слово, як там мы назовем, не ведаю, там людзі жартавалі, там Віцебская народная рэспубліка, жартаваць можна як заўгодна, пакуль, канешне, мы не бачым, што гэта жарт, і ён пераходзіць у пэўным сэнсе ўжо ў нейкую сур'ёзную, скажем, прастору, калі людзі бяруцца за зброю або прынамсі збіраюцца гэта рабіць. Тут відавочна, што над гэтым жартуюць людзі, якія, ў прынцыпе, гэту цэласнасць беларускай дзяржавы яны шануюць, лічаць яе каштоўнасцю больше, чым тыя, которые, можа, і не жартуюць нават на гэтую тэму. Таму я не бачу ніякай праблемы, ведаеце, назваць якось у пэўным голівудскім фільме там «Называй мяне хоць Сьюзен, калі цябе гэта зробіць шчаслівым». Таму тут тое самае, ведаеце, Вяйшнорыя, людзі жартуюць, робяць пашпарты, закладаюць старонкі на Твіттары, там мегапапулярнасць набываюць. Канешне, мы бачым супадзенне з этой мапай Пазняка галасоў у 94 годзе, або гэта Віленшчына, скажем, лічыцца пэўнымі людзьмі самым беларускім рэгіёнам у Беларусі. Я, напрыклад, з гэтым не згодны. І вось што гэта можа быць, і вы кажаце, мапы збываюцца. Некаторыя збываюцца, некаторыя не збываюцца. Але не варта падыходзіць да сягону суперсур'ёзна. Ёсць тэмы сапраўды, над якімі варта жартаваць, для сатыры, для чыня, ў прынцыпе, для любой тэмы, пакуль гэта, скажем, сапраўды не абражае чалавека. Мне падаецца, што Вяйшнора не абражае. І гэта цэласнасць дзяржавы, у гэтым сэнсе гэта не нешта сур'ёзнае. Гэта ўсё ж такі не Донбас, дзе людзі кажуць, што сапраўды мы хочам адасобіцца. Гэта ўсё ж такі, ведаеце, як калісьці, памятаеце, была такая фішка з ШОС. Так, адзін з блогераў прыдумаў. Была фішка, і пісалі сапраўды на гэтых самых, на сценах дзесьці там. Цяпер это часам можа у інтэрнэце нехто ўзгадвае, 1-2 чалавекі. Але гэтага не існуе ўжо. Людзі пасмяяліся і забыліся. ШОС ёсць ШОС. Это
Я таки нагадаю, прабачце, каб людзі пісалі нам каментары, там, дзе вы гэта бачыце ў сваіх сацыяльных сетках, ці гэта ВКонтакце, ці гэта Facebook, ці некая іншая сетка, YouTube, пішыце, мы зачытаем, ці які маеце пытанні. Для вас гэта хутчэй сцёб, жарт, ці нешта сур'ёзнае, ці баіцеся вы, што сапраўды Вейшнорыя стане рэальнасцю, што гэтая мапа стане рэальнасцю? Ну, Дмитрий, я не кажу, что вот гэтая мапа станет реальностью, но я просто хочу сказать, что вот на мой погляд, такое такі хайп, менавіта на гэтую тему, да, это такое торгание скрыни, накрылки на скрыню Пандоры. Можно ее 100 разоў торгать. А на 101 раз торгнуть так, что она раптом открыется. И тогда уже. Але вы бачите, что люди, которые раздают виртуальные паспорты Вейшнории, что они сапраўды будут давать их? Вы ведаете, Дмитрий, вот вы сказали про Украину, да, ну мы ж с вами ведаем, что кольки там было всякого гэтые даунбасы, а гэтые рагулі, а хто кого кормит, так сказать, львов не кормить. А вот этие там, значит, отморозки, спасибо жителям Донбасса и с протягом, да, вот этой вот напруги, я как раз пригадав знакомитое эссе одного из самых выбитных письменников Украины, Юрия Андруховича, причем цікаво, 10-го году, коли только перемог Янукович, и Андрухович писал, а ввогуле вот все-таки Донбасс, ён Украине чужы. І як прагаварыў. Так, мы ведаем, урэшце-рэшт у 2014 годзе прыйшлі зелёныя чалавечкі, прыйшоў Стралкоў, але калі б вот этой базы не было, вот этого угнаення, вот этих взаемных крыўдаў, вот этих клэшу, культурнага клэшу, который падтрымліваўся, про які гаварылі, а ці такі поспех быў вялікі у таго ж Стралкова? Так, разумееце, менавіта ў гэтым сэнсе Вейшнорыя толькі пацвярджае правіла, што Беларусі такое немагчыма, таму што тэма ўсплыла, за яе ўсе ўхапіліся, бо для нас так незвычайна, вот некая, кажуць, свая Галіцыя, там, не ведаю, як вы казалі яшчэ раней, свой П'емонт. Ну, бо гэта толькі жартам спрымаецца. Беларусь вельмі такая цэласная краіна. Людзі, паводле мяне, не адрозніваюцца ці ў Гомельскай вобласці, ці там Віцебская або Берасцейская. Ну, можа, мінімальна, часам там некаторыя там Палесе, напрыклад, там Браслаўскія азёры, ландшафтна, скажем так, але самі па сабе людзі, выхаваныя ўжо ў Савецкім Саюзе, адной школай, адной самай літаратурай, музыкай, тэлебачаннем, вялікімі ўплывамі рускай літаратуры, паколькі яна навязвалася, я так лічу. Яны збольшага падобныя, скажем, такая цэнтральная Украіна, на мою думку. І таму вось нават такія думкі або ідэі, што вось мы зараз зробім некую тут частку, назовем сваёй дзяржавай, калі нават нехта захоча сур'ёзна гэта зрабіць. Я лічу, што гэта проста будзе, як кажуць, прапашчая ідэя, фіяска пацерпіць, таму што ў Беларусі гэта нерэальна. Ну, Дмитрий, я, ведаеце, что хочу сказать, что, ведаеце, часам на розныя рэчы раптам прилетая, что называется, симметричная ответка. Да, вот мы с вами недавно, так само, здаецца, абмяркоўвалі вот эти мапы на бутэлькі пива, да, так. Многие, дарэчы, вот выказываліся, да, вот как классно, так сказать, ну ничего страшного. И тут ну, я не скажу, что одно спородило другое, да, але вот такая ответочка от наших польских братов. Их идея на пашпартах, значит, ставить вострую браму Віленскую и помник орлянятам во Львове. Также, разумеете, вот мне бы вельми не хотелось, чтобы вот этот хайп, да, у нас такая классная, так смешно, мы там раздаем пашпорты, значит, этой самой Вейшнории, вот. Ну вот мне не хотелось, чтобы вот этот хайп подштурхнул кого-то, а мы будем раздавать пашпорты Витебской Народной Республики, а мы тоже так приколимся, так, это так смешно, такая гульня забавная, вам смешно и нам смешно будет. Это уже розныя ўзроўні. Калі я ведаю, што, скажем, ініцыятар, который разбіраецца раздаваць, што ён дзесьці там працуе для ФСБ, або прынамсі гэта некая арганізацыя, которая доўгі час змагалася за гэта. Все ж таки можна адрозніць, дзе чалавек жартуе, дзе чалавек кажа праўду. І паводле гэтай прыкметы і трэба дзяліць сур'ёзнасць намераў.
Ну, Дмитрий, это и так, и не. В том сенсе, что як бы ФСБ, зразумела, не спіць, так сказать, працуе. Але ёсць прынцып, які, на мой погляд, працаваў і ва Ўкраіне. Можна падвесці коня до воды, нельга прымусіць яго піць. Вот той же, напрыклад, Стралкоў, так. Да, вот, ну, ему геаграфія гэта не дазволіла. Але, умоўна кажучы, калі б вот ён со сваімі, так сказать, галаварэзамі высадзіўся, умоўна кажучы, в Тэрнопольскай вобласці, так ён бы як высадзіўся, там бы і лёг. І нават якая не была кепская украінскае войска на той момант, да, просто ночью перерезали вилами. Я вам гарантую, что калі б хтосьці сёння прыляцеў, там не ведаю, ці ў паставы, ці ў глубокае, і сказаў, што мы тут зараз вейшноры, я думаю, што ну, можа не ўсе там, як у Тэрнополі, паўстануць, але я думаю, што таго самага Гіркіна такі лёс напаткае. Я такі зачытаю некалькі каментароў, так? Людзі нам пішуць, так, смех, простые учения замусоливают, как только могут. У кожным жарце ёсць доля жарту, піша яшчэ адзін карыстальнік. Не бывает дыма без огня, чарговы піша. Тое, што бываецца ў інтэрнэце, тыя ж вучэнні, але на інфармацыйным фронце. І тут улады праігрываюць. Вейшнорыя у вас у галовах, піша яшчэ адзін карыстальнік. Рада, што праціўнікі... А, по-моему, вот у этого спадара. Спадар Белаконю... Он, показал. Не я и не Дмитрий. Ну, я думаю, што ён таксама это як бы не было сур'ёзна задумаў гэтым. Служивый. Рада, што праціўнікі Літвін, або літвінства можа, с лёгкасцю запісались в граждане Вейшнории, им без разницы, кем быть и как называться, тубыльцами, белорусами и вейшнорцами. Мы супраць прыгнёту маскалёў і падпанкаў чакаем з надзеяй на вейшнорскія танкі. Люди жартуюць, працягваюць, я не думаю, што хтосьці сур'ёзна чакае нейкіх танкаў. Мы все поможем Вейшнории, она наша мечта, уход от реальной Беларуси, где чиновники нас называют зоопарком. Гэта жарт, не дай бог, каб мапа стала рэчаіснасцю. Не спыніць, не стрымаць, не зламаць высокі сцяг Вейшноры. Я пакуль што бачу толькі вось жартаўлівыя нейкія канатацыі. Беларусь павінна быць уся, незалежная беларуская, у нашым выпадку гэта не масла масляное. Спадар Олег піша, цікавае адрозненне, калі вейшнорцу не смешна ці проста не зразумеў жарт, то ён пацісне плячыма і пойдзе па сваіх справах. Калі ж не смешна сувораму беларусу, то ён упэўнены, што не смешна павінна быць усім, і тебе, парень, тоже немедленно прекрати. Яшчэ раз, лічу, што нават жарты на гэтую тэму не вартыя ўвагі. Хлопцы, расслабьтесь, піша Міхал Немпадыстаў. Дзякуй вялікі, но я думаю, што мы не вельмі напружаныя. Да, мы не вельмі. Так, не напруживаліся как-то в анекдоте. Так, гэта тэставанне тэмы. І вось спадарня Вольга піша, гэта тэставанне тэмы. Да. У пэўным сэнсе гэта можа быць тэставаннем. Я думаю, што вось і пэўным сэнсе літвінская тэма была ў нейкім можа часе таксама тэставаннем, бо здавалася б нам, божа, ну колькі тых літвінаў у Беларусі паводле перапісу там пару дзясяткаў. Тым не менш, па расійскіх тэлеканалах былі ток-шоу з удзелам сапраўды вядомых і вельмі разумных у Расіі людзей, дзе яны размусольваліся там на працягу гадзіны пра Літву, ліцвінства ў Беларусі, што Лукашэнкі ў рэзідэнцыі прэзідэнта там таксама сядзяць літвіны. Магчыма, хтосьці хацеў бы разгараць карту, але вось тут я думаю, што тое, у чым папракаюць шмат беларусаў, вось гэта такая нейкая пасіўнасць. У гэтым сэнсе гэта вось таксама наш плюс. Але ведаеце, Дмитрий, вот я вам скажу наконт тэсту. І на мой погляд, тут тэст як бы атрымаўся двайной. Бо пачнем спачатку з таго, што вот сказаў гэты Олег Белаконю. Паважаны спадар, так сказаць. І што ён паказаў? Да? Ён паказаў мапу, на якой на частцы напісана Рэспубліка Беларусь, а на другой напісана нешта іншае. І Рэспубліка Беларусь аказваецца абскубанай. Ну, калі нехта захоча у гэтай Рэспубліцы Беларусь... Нет, ведаеце, я бы сказаў так. Тут я нават не буду асабліва ўдавацца, як бы, чаму так атрымалася. У меня ёсць свая гіпотэза, в тым сэнсе, што, на мой погляд, арганізатары вучэнняў змалпавалі сцэнар вучэнняў натаўскіх анаконды леташніх, але як бы не зусім разабраліся, і ўрэшце беларусы як бы вот паказалі сваё неразуменне, ну, я бы сказал, метафизики державности. И в этом смысле, да, вот генерал, показывая мапу, где на части Беларуси написана Республика Беларусь, а не какие-нибудь Вейшнория 2, там, Турония, да. Вот я себе не могу уявить российского генерала, які распрацоўвае некие вучэнні ў России и показывая мапу, и
ён паказвае частку России, частку цяперашняй Российской Федерации, где написано Россия, а на астатняй частцы цяперашняй России написано что заўгодна. Ну вот калі ён допускае, что частка цяперашняй России может быть и не Россией. Вот я упэўнены, что ніякі польскі генерал вот не показал бы мапу, где, умоўно кажучы, Беласточчына была б нейкая Беластокія краіна, а на всем астатнім, на астатняй Польше было б написано Польша. А можа варта было б про это задумацца таксама, калі Польша ведаеце, праводзіцца, вот- разумееце, вот- пагроза заўсёды сепаратызму калі вот ёсць. казаць, як акуратна, на мой погляд, зрабілі натаўцы сцэнар вучэнняў анаконды. Які там быў сцэнар? Напад ворага на Польшу і на Эстонію. Але дзе быў абазначаны вораг? Дзе быў абазначаны вораг? Ён быў накрыт, ім была накрыта Фінляндыя. Нейтральная краіна, як бы, где это был не кавалак Финляндии, и это был, барани бог, не кавалак Эстонии и не кавалак Польши. Это некая краіна, якая нават не аднесеная до России, она ніяк не асацыявалася з Россией. Гэты вораг, яго тэрыторыя не знаходзілася на тэрыторыі Эстонии, не знаходзілася на тэрыторыі Польши. Он так далеко. Ну, сценар больш-менш реалистичный, это не просто там зеленое, блакитное, вот. Але ён складзены вельмі акуратна і з павагай, в прынцыпе, ну, як бы з выкананнем пэўнай этыкі да расейцаў, вот, і з выкананнем, як бы, ну, тэрытарыяльных пэўных межаў. Тут взяли Беларусь, намалевали, отрезали кавалок, а теперь вот это будет Республика Беларусь. Спадар Юрый, вы здзіўляецеся відавочным рэчам. Паводле мяне здзіўляцца таму, што ў Беларусі у чыноўнікаў мала дастаткова або зусім мала разумення там уласнай дзяржаўнасці, гэта як бы, ну, не навіна зусім. Ну, на мой погляд, Тое, и што- публика так. Да, Ну, люди, разумееце, Ну, такое сумнае часам жыццё, аж хочацца Ну, пасмяяцца да, хоць з да. нечага. Але насамрэч гэта смех ні на што не у ўплывае. генерала Белаконева, відаць, таксама было сумнае, стало веселое. Я нікалі не памыляюся, генерал Белаконя, ён зусім недавно жыве ў Беларусі, магчыма, там Я думаю, что это два не мае десяткі гадоў. значення. Гэта мае Пагоны ў значэнне него- для пагоны чалавека. у него беларускія. Вот это мае Ведаеце, гэта значэнне. мае значэнне. Я думаю, што уявіць якога-нибудь расійска паходжання генерала ў Злучаных Штатах было б вельмі складана, каб быў якім-нибудь фельдмаршал, або там не ведаю тут хто. ситуация, надо ж разуметь, это ж не сам спадар Белаконеў придумал. Сцэнар вучэнняў зацвярджае палітычнае кіраўніцтва краіны. А палітычнае кіраўніцтва у нас даволі доўга жыве ў Беларусі, так што у мяне як бы да гэтага Разумееце, гаспадара так ну, Мяне менш вот, здзіўляе назва гэтых вучэнняў, мне больш здзіўляюць самі вучэнні, што столькі людзей прыязджае, што гэта палітычнае, ну не то што здзіўляе, ведаеце, мяне скажу, хутчэй гэта абурае, так? І таму вось гэта вішнорыя, это такая вішня просто на торце ўжо, которая, ну, магчыма, у пэўным сэнсе гэта такі гістарычны смех у некаторых людзей. Але я б не асуджаў гэтых людзей, людзі сапраўды знайшлі на чым пасцябацца, гэта такі жарцік, але я лічу, што калі сапраўды пагроза будзе, або прынамсі, ну я думаю, што мы у стане будзем зразумець, адрозніць, якая вішторыя рэальная, якая нерэальная. Я бы тут все ж таки як бы подвёў такую подбіўку, як бы, ну, можа, я ў пэўным сэнсе сам себя абвяргаю, але я все-таки это скажу, что вот як патлумачыць этот хайп, на мой погляд. Значная частка людей в Беларуси, и это не там некое свядомое коло, як некоторые кажуць там, вот, это миллионы беларусаў, можа не большасць, якія ў сваёй уласнай краіне адчуваюць себе неутульна, адчуваюць себе прыгнечанымі, адчуваюць себе, ну, в принципе, чужымі. Вот яны гэтай дзяржаве чужыя. І в дадзеным выпадку гэты, ну, в принципе, як бы такі, ну, малы, дробны выпадак, ён як бы вот просто і праявіў вот это адчуванне, что это не наша, это чужая дзяржава. То есть механізм мне зразумелы, але мне здаецца, что, ну, вот не варта даваць этому механізму працаваць, асабліва вот у таких як бы тэрытарыяльных мэтах. Я еще раз повторю. Да, этот раз хутчэй за все стёбам и скончится, но вот сама по себе эта логика нас вот с нами так обыходится, и тому як бы эта держава як бы не наша. Ну, это кепска может скончиться.
Это может, вот я кажу, калі гэты як бы імпульс пойдзе далей, будет подхоплено іншымі, зусім іншымі людьми. Ну вот, мне бы этого не хотелось. Вы думаете, что нехта можа абяцаць, скажем, так званай свядомай частцы грамадства пэўную частку, напрыклад, нейкі анклаў, і людзі на гэта пагадзіліся? Я думаю, што кожны беларус глядзеў на тэлеканале Белсат, было пытанне, здаецца, глыбокім, і там чалавек пачаў плакаць, пра тэ танкі пачалі гаварыць. Ён кажа, што для нас независимасць святое. Ну, для любого чалавека ў Беларусі ўсё ж такі свая дзяржава, гэта вялікая каштоўнасць, як бы там ни было. Вы прыгадайце, 20 гадоў ва ўкраіне, скажем так, спачатку там дзесьці на пачатку 90-х гадоў казалі расейцы в асноўным, хаця і самі украінцы, все развалится. Потым прайшло 20 гадоў, і люди стали гаварыць, што Украіна, да, она такая вязкая, як бы яна вельмі розная, але менавіта за гэтай рознасці, за баланса яна утрымаецца. У Беларусі няма Галіцыі, у Беларусі няма Донбасу, Беларусь вельмі суцэльная краіна, падобная. Ну, это да, но механизм, знаете, механизм распаду может быть іншым. Так, я разумею, калі даць аднародная система, пару дывізію весці са зброі вельмі, скажем, моцнай, вельмі адважных людей, можно на пустым месцы конфликт зрабіць. Это да, но згадзіцеся, что и у Грузии, и ва Украине, Крым, Донбасс, расейцы не на пустое месца вводили. Калі яны вводили войскі у паўднёвую Асетыю, то зразумела, як мясцовае насельніцтва там ставілось. Так. Ситуация ў Крыме і ситуация ў Донбассе, мелі они там хлебу. Але ў той жа час, разумееце, павінна у любой краіне ўсё ж такі, пэўна, кажу, далікатнае касметычнае адрозненне паміж ўсё ж такі нейкімі рэгіёнамі ёсць. Ёсць Бургундыя, скажем, ёсць Нармандыя. Людзі любяць паехаць адпачыць у одно месца, у другое, у адной той самай краіне, бо яна трошкі адрозніваецца, там лепшае віно, там лепшы сыр. І, у прынцыпе, я ведаю, што ёсць Браслаўскія азёры, што ёсць Палесе, дзе трошачкі мова іншая, чым да якой я, скажем, звыкся, так, гаворка іншая. На Магілёўшчыне зусім іна іншая, але гэта ўсё ж такі тыя самыя людзі, і я б, канешне, казаў пра цэласнасць дзяржавы як вельмі важнай каштоўнасці, але не перабольшваў бы пэўных рэчаў, бо часам, магчыма, хтосьці, можа, хацеў бы, каб мы заняліся пэўнай тэмай, вось гэтым перабольшваннем, дыскутавалі на гэту тэму, як, ведаеце, проста ваду малаціць, бо па вялікім рахунку на няма нейкай вартасці. Вось гэтая тэма за этой вейшноры, на мою думку, такая вось яна і ёсць. Магчыма, чалавек, вось, который на гэтым тэлевізары, сапраўды не ад вялікага, скажем, розуму ведання дэталяў прыняў гэту назву ад палітычнае кіраўніцтва, але я думаю, што думкі яго такой няма, што сапраўды там хтосьці ў будучыні нейкую дзяржаву абвесціць. Гэта ўжо, скажем, наше перабольшванне. Я яшчэ дазволю сабе зачытаць некалькі каментароў, калі яны былі. Вось их, так, хлопцы, расслабьте, это уже было. Когда тренировки в Литве, то там, где Россия, у них Удия. Удия, здаецца, так? Нет, это... Гудия. Беларусь это Гудия, там, это так, Гудия, это... и называете Удией. Так, пагроза ідзе з усходу. Гэта і паказваюць нашыя гульні ў вайнушку. А мы над гэтым сцябёмся. Слава вейшнорыі. Так, зараз мы завершаем нашу пераграму. Нам уже показывают, что час наш амаль што прыйшоў до завершэння. Палова Беларусі сніць і бачыць сябе ў складзе Расійскай Федэрацыі, аб якім пустым месцы гаворка. Ну, я абсолютно не згодны, гэтага апытанні не пацвярджаюць. Юрий, вы поставите кропку, некая еще оригинальная думка, вы так постоянно жартуете в интернете, на своем фейсбуку, анекдоты сыплете, а тут вот такие серьезные, нават вейшноры не дозволяете. Ну, не про это, я как-то вот все імкнуўся, так сказать, над этим не жартовать. Ну, так само, добра, тады не да жарту, зараз беларусы пачынаюць капаць бульбу, і скорей бы гэта ўжо не завяршаліся, дакладна. Дзякуй вялікі спадарства, Юрий Дракахрус, я Дмитрий Гурневич, там быў Олег Белаконеў, Сергей Шупа, якога вы не бачыце, здымаў сёння наш стрым. Дзякуй за тое, што былі разам з нами. Пішыце ваши каментары на свабода.орг. Вы бачыце вось гэту трансляцыю яшчэ раз на Фейсбуку, дзяліцеся гэтым відэа, пашырайце яго, усяго вам самага добрага, бывайце, а мы з Юром ідзем працаваць далей. Бывайце. Да пабачэння.